Мороз, невялікі снегапад і ветер не перашкода, не зусім спрыяльныя умовы надвор'я ўнеслі толькі адну карэктыву. Рэгістрацыя ўдзельнікаў і ўзнагароджанне пераможцаў праходзілі ў памяшканні. Штабам стаў палац спорту прафсаюзаў. Традыцыя адзначаць дзень стварэння ўнутраных войскаў спартыўным святам у Гомелі з'явілася ў 2008. З таго часу кожны год пры любым надвор'і легкаатлетычны прабег збіраў пад свае сцягі ўдзельнікаў. Сёлетні прысвечаны знакаваму юбілею выключэннем не стаў. Ежегодно внутренние войска празднуют свое, скажем так, день рождения. Этот день рождения у нас 18 марта. И чтобы как-то нетрадиционно отметить это мероприятие, вот решили провести такой легкоатлетический пробег, чтобы после, скажем так, зимней спячки люди немножко... Те любители бега и вообще, которые живут за здоровый образ жизни, ну, пришли, пробежали, проснулись, стряхнули с себя и подготовились к сезону. Сагравалі ўдзельнікаў забегу і гасцей свята гарачымі гарбатай і салдацкай кашай. Палявая кухня – неабходны атрыбут мерапрыемстваў з удзелам вайскоўцаў. Побач можна было азнаёміцца з тэхнікай і зброі, якія стаяць на ўзбраенні ўнутраных войскаў. Пасля невялічкай цырымоні адкрыцця, паказальнага выступлення спецназу і размінкі, бегуны адправіліся на старт. Распачалі спаборніцтвы дзеці, праўда, ўдзельнікаў было ўсяго двое, не абодвум дыстанцыю 500 метраў пакарылася. Дарослым неабходна было пераадолець 5 і 10 тысяч метров. Дистанцию каждый выбирал, заходячи из уласных махчимостей. На 10 еще, так скажем, еще не готов. 5, думаю, сам это. Главное, достойно выбежать, показать хороший результат, так скажем. Ну, себе доказать, что как-то, несмотря на такие погодные условия, как бы, смогу это выстоять. Дарэчы, ваеннаслужачыя вайсковой части 55-25 прыняли удзел у забегу амаль у поўным складзе. Ім до таких суровых умоў не привыкать. Выконваць поставленные задачи, не гледзячы на любые знешние факторы. Гэтага патрабуюць присяга и уласная годность. Максим Савин, Василий Сипцов, телерадиокомпания «Гомель».